Я нікому не розповідав свою історію. Коли мені було 10, життя було тяжким. Де мама? І вона зійшла. Я їй більш не потрібний. І ти так само. Я завжди любив музику. Я знайшов некілька співів, за які я просто ухапився. Яны дали мне надею. Нешто сабе, гэта сапраўды ягоны голас? Якой мне не хапала. Тата, я магу гэта? Не можаш! Калі ты расплюшчыш вочы, ты зразумееш, што твая дурная мара прывядзе цябе ў нікуды. Я з'язджаю, Шэнон. Ведай, я заўсёды за цябе малюся. І спадзяюся, што ты нарэшце знойдзеш тое, чаго так шукаеш. Ад чаго ты ўцякаеш? Ад бацькі. Дык напиши про гэта. Дазволь болю стаць твоим натхненнем. Апошнім часам мне было цяжка. Перажываць гэта мне дапамагала толькі адно. Я пісаў спеў. 26 красавіка. Ты галодны? Я зрабіў сняданак. Што гэта? Хачу выправіць стасункі паміж намі. Сапраўдная гісторыя фантастычнага спеву, які натхніў мільёны. Мой бацька быў пачвары, але я ўбачыў, як Бог змяніў яго. У цябе талент сапраўдны. Я нават не ўяўляў, што гэта магчыма. Таму я і напісаў гэты спеў для таты. Я магу толькі марыць. З 26 красавіка у кінатэатрах «Москва» і «Сільверскрын». Падрабязнасці на kinokong.by.